князя Валентина Павловича Талая і літаратурна падрабязна азнаёміцца з яго творчасцю гэтага таленавітага чалавека нашых бібліятэчных форумаў. Дзякуючы паэтам, лепш за ўсё пра сябе раскажа нам сам аўтар, але Таго, каб вас чаму-то павучаць, вучыць. Прытым я вам гарантую, што вы не заўважыце, як праляціць гэта. Велікодныя дні і святлом перапоўнены сэрцы. Час надыдзе з Хрыстом вічна жыць. У радовніцы дні вся вёска оживает.